цікавіць, сёння я вам распавяду пра гэтую прыладу, нарэшце я зразумела, як яна працуе. Гэта адваротны маятнік Фуко. Акулон маятнік Фуко находится за мной, и он служит доказом того, что наша Земля обертается, что наша Земля не плоская, а шар, и она обертается. Так вось, про гэты маятнік. Тут такой металлічны дрот, які можа вагацца ў розных плашчынях. Калі мы просто яго запускаем, ён будзе збольшага вагацца ў адной плашчыні. Але все змяняецца, калі мы яшчэ і паварачваем як мадэль нашай зямлі. І все таксама змяняецца ад таго, пад якім кутом мы размяшчаем гэты дрот. Калі ён будзе знаходзіцца ў мадэлі паўночнага полюса, то ён мусіць зрабіць цэлы абарот за мой адзін абход. Калі ён будзе знаходзіцца тут, ён будзе рабіць таксама абарот, але павольней. І ў гэтым палажэнні ён увогуле не павінен змяняць сваю плашчыню вагання. Гэта экватар. Пачнем з гэтага палажэння. Запускаем маятнік. І вы бачыце, што яго плашчыня ваганняў не змяняецца. Цяпер ставім яго ў палажэнне, ну, напрыклад, 52 шыраты, да, прыкладна на шыраце Варшавы. І мы бачым, як яго плашчыня змяняецца. І цяпер мы пабачым, што будзе на паўночным полюсе. На паўночным полюсе цалкам робіцца кола за адно праходжанне. Ура! Маятник Фуко служит доказом того, что Земля обертается.